на поўдні і на поўначы вострава. Поехали! Tips and tricks для доўгажыцця. Менш сонейка, менш нейкіх знаёмств, менш вандровак, менш пацыраў. Беларусы і беларускія сексе. Таемна сексі. Крыптасексі. Прафесійны спорт – гэта дрэнна? 99 пакутаюць ад недахопу фізічнай актыўнасці. Позаймаўся спортом, потом півасіка бахнуў. Схадзіў у туалет, паглядзеў колер твоей мачы. Як беларуская мара, проста адчапіцеся ад нас, мы самі зробім все, як мае быць. Вітаю, я Алесь Чахоўскі і вы на маім YouTube-канале «Беларускі вайб». Беларуска-вайбны контент вяртаецца да вас гэтым разам з вострава Кіпр. Я у буфернай зоне вострава, якая знаходзіцца пад кантролем арміі ААН, а дакладней у горадзе прывідзе Вароша, у якім няма жыцця ўжо 50 гадоў. Кіпр. Што ёсць беларускі вайб на поўдні і на поўначы вострава? Як тут апынуўся Уладзімір Цэслер і што ён прымусіў мяне рабіць пры нашай з ім сустрэчы? Ці паўночны Кіпр – гэта крымскі кейс? Чым жывуць беларусы поўдня і чаму беларусы на поўначы не любяць здымацца? А таксама мора, горы, старадаўнія цэрквы і замкі і закат на краю зямлі. Ох, шчыра кажучы, мне гэта вельмі не хапала. Ой, да. Усе арэндныя машыны, у тым ліку каршэры, на Кіпры пазначаны чырвонымі нумарамі. Ну так, на ўсялякі выпадак. Я вельмі хвалююся, таму што я не ездзіў на машыне з правым стырном з 2008 года, калі я наведваў Ірландыю. Фух. Поехали! Сёння я еду у госці да класнага беларуса, доктара навукоўцы Андруся Белавешкіна, з якім мы пагаворым пра розныя рэчы. Ён жыве у старадаўнім горадзе Пафас. Згодна міфалогіі, гэта той самы горад, якой лічыцца радзімай древнегрэчаскай багіні кахання Афрадзіты. Таксама гэты горад знакаміты тым, што там калісьці жыў Цыцэрон. Цалкам гэты горад знаходзіцца пад абаронай ЮНЕСКО, бо занесены ў спіс сусветнай культурна-гістарычнай спадчыны. З майго досведу і вывучэнняў, даследаванняў, горад Пафас не мее чамусьці нічога агульнага з такім паняццем, як Пафас. Але, можа, я не так глыбоко капнуў, трэба яшчэ пакапаць. А вы што пра гэта ведаеце? Напішыце, калі ласка, у каментах. Дзякуй. Андрусь Белавешкін, доктар, навуковец, аўтар кніг і артыкулаў пра здароўе, якія можна спампаваць абсалютна бясплатна. Амбасадор здаровага лада жыцця без перагібаў і займаецца прасоўваннем гэтага праз YouTube і сацыяльныя сеткі на 3 мовах. Вынаходзіць беларусаў як еўрапейскую нацыю, любіць слухаць беларускія гурты крама і мясцовы час, а таксама чытаць беларускіх троляў у твітары. Калекцыянуе старажытныя партрэты і беларускія ручнікі. Колькі ты ўжо тут жывеш? Ну вось зараз пайшоў 3-й год. 3-й год. А да гэтага ў Беларусі жыў? Зразумела. Так, а адкуль ты сам родам? З Бярозы, з Мінску, з Віцебску. А нарадзіўся дзе? Там вучыўся і жыў. У Віцебску. Віцебску нарадзіўся. Можа, хтосьці з тваіх продкаў штосьці наблытаў і прозвішча мусіць пісацца праз Ж? Ну, магчыма, яно і праз Ж пісалася, як Белавешка, таму што аглушаецца. Ось. А яны Белавешкі, магчыма, пісаліся. Я там
сваім радаводам цікаўлюся, Так, таму канчатак як ін заўсёды гэта як частка русіфікацыі. Таму што першапачаткова напісаліся як Белавежка. Ага. Скажем І так, магчыма так. там быў Ж, то есть ну сугучнае то, што Хутчэй за ўсё. Белавежа, Белавеж. Ну там насамрэч Белавежскі усіх выхадцаў з Белавежскай пушчы, хто там жыў, яны былі ўсе белавежцы, там ёсць прозвішчы Белавежы, Белавежацы, Белавежскі. То бок гэта і Белавежар, то бок там шмат такіх прозвішчаў. Слухай, а чаму Кіпр і чаму Пафос? Кіпр, таму што гэта праца і выбор з тых лакацый, якія, скажем так, былі дасягальныя, а Пафос з усіх гарадоў Кіпра, таму што гэта найлепшы горад Кіпра. Вось. Таму што тут пануе вайб кахання, Не, таму што закладзены проста Афрадзітай. Таму што просто больш брытанцаў, больш габрэяў жыве менавіта як рэзідэнты, таму што Менш і таму рускамоўных. так, і таму тут, напэўна, больш парадку. То бок гэта самы прыгожы, ну і па клімату ён лепшы за іншыя гарады. Таму што мякчэй ўсё ж такі клімат, мякчэйшыя зімы, не такія спякотныя, не так спякотна ўлетку. Ёсць такая тэза, якая гучыць такім чынам. Беларусь там, дзе беларусы. Ты Так. з гэтым згодны? Канешне. То бок там, дзе беларусы ствараюць свой нейкі асабісты вайб. Уласны. Ну, Да? як у габрэяў Своеобразны. было, яны тысячы гадоў свой храм Іерусалімскі насілі як менавіта ўнутры сабе, таму, пэўна, Ізраіль тады існаваў толькі ў іх галаве, ў віртуальным выглядзе, але ж все ж такі ён існаваў, напэўна. Ну і потым ужо пасля ўвасабіўся рэальнасць. Таму, я думаю, гэта можа быць Нешта падобнае. натхняльны прыклад, так. Калі зіма наступае, ты просто вот твой арганізм какой-то хоча закидывать себе вот все гэта дрэннае, якое дрэнна усваиваецца і гэта далее. Што з гэтым рабіць? А знайсці больш задавальненняў. Насамрэч, калі няма куды хадзіць, менш сонейка, менш нейкіх знаёмств, менш вандровак, менш пацыраў, табе хочацца, ты сядзіш, тебе банальна сумна. І каб было весялей, самы просты і самы такі надзейны спосаб шліфануцца, каб табе было адразу весялей, гэта проста нешта пад'есці. Таму людзі ядуць вельмі шмат і набіраюць вагу, асабліва на каляды Новы год. Самы небяспечны для вагі час, таму што калі вы пераядаеце некалькі дзён запар адзін за другім, гэта проста ламае цалкам усю гэту сістэму там насычэння голаду і ўсё, немагчыма станавіцца. Разажраўся, як кажуць. І калі ты разажраўся за некалькі дзён, спыніцца супер цяжка. А што, чаму так адбываецца, што ты, калі ты разажраўся сапраўды, то табе хочацца быццам бы потым больш есці, да? Конечно, і ты хутчэй становішся галодным. Што адбываецца ў арганізме? Ну, гэта Чыста насамрэч хімічна там ламаецца сістэма насычэння. Вось гэта менавіта гамеастаз, які падтрымлівае нейкі баланс, колькі табе там трэба калорый, колькі не трэба. І проста гэта з тармазоў злятае ўся гэтая сістэма і ўсё. Якія парады, якія лайфхакі? Святкаваць можна, але не больш за адзін дзень. Добра, Андрусь, а можа проста выкарыстоўваць гэты древнерымскі спосаб, калі яны піравалі, у іх была побач урна з пер'ямі павлінямі? Это шкодная гісторыя. Дрэнна, да? Дрэнна. Калі бярэм беларускую кухню, такую тыповую, традыцыйную, яна вельмі такая, ну, моцная, цяжкая, как бы, да? А ты сам што-небудзь з беларускай кухні любіш ужываць или частаваць іншых замежнікаў? Ну, мала чаго, насамрэч, ды ўвогуле, я думаю, што пытанне беларускай кухні, оно павінна быць яшчэ адкрыта і добра даследавана, таму што, напрыклад, як пітались гараджане, якіх у нас беларускіх практычна не засталося, ці як піталась шляхта, людзі, якія мелі, ці як пітались нават сяляне, калі мы кажам у перыяд да бульбы, напрыклад, елі шмат бабовых, і таму бабы, чашавіца, гэта таксама беларускія стравы. Вось гэта яшчэ павінна быць адкрыта і пераасэнсавана, я думаю. Людзі елі менш. Просто, ну, нават шляхта, ну, яны елі 2 разы на дзень. Канешне. І... Я, дарэчы, столькі раю. Во, давай пра гэта пагаворым. Ну, людзі, вось гэтая хвароба разумовая, якая называецца дробнае харчаванне, якое заснавана на абсалютна неадэкватнае ўяўленне, што чым часцей ты будзеш есць, тым разгоніш свой метабалізм і нешта іншае, гэта цалкам глупства. Што насамрэч там 3 разы, 2-3 разы, для мужчын 2, для жанчын ўсё ж такі лепш 3 разы, гэта норма, і гэтага цалкам хапае.
то бок просто больш не трэба. Мы менш рухаемся, ежа больш каларыйна, больш тлустая, таму тут гэта просто пытанне выжывання. І піць пабольше вады, так? Ну, піць колькі хочацца. Больш вады не зробяць тебе больш здаровым. Тут, ведаеш, схадзіў у туалет, паглядзеў колер твоей мачы, і адразу ўсё зразумела. Ён мусіць быць светлым. Светлы, светла-жоўты ці светлы. Ось і ўсё. Самы лепшы спосаб, лепш за усялякія формулы, просто ў прыбіральні паглядзець і адкалібраваць. Ну, ці яшчэ такі спосаб, колькі піць. Паглядзіце на колер вашай мачы ў прыбіральні і абавязкова адкалібруйце. Ці яшчэ мне падабаецца такі лайфхак, як тэставы глыток, то бок просто ты адпіваеш, робіш адзін глыток і прыслухоўваешся. Калі табе пасля аднаго глытку хочацца піць, ты п'еш колькі хочацца. Калі ты адпіў глыток і больш не хочаш, унутранае адчуванне, табе больш не трэба піць. Таму што пачуццё смагі і там мозг насамрэч вельмі класна балансуе увесь гэты баланс. Там разлічвае ўсе гэта там асмалярнасць, там плазмы, колькі там патрэбна вадкасці і гэтак далей. Гэта такі даволі нармальна збалансаваны працэс у нашым арганізме. Часто заўважаю, што дзеці сталі такімі гурманамі. Ну, то есть шмат чаго нават не хочуць спрабаваць есці. Ну, насамрэч, тут ёсць добрыя кнігі існуюць, і магу там бацькоў дакладна даслаць да свайго, які ў вольным доступе ёсць дзіцячае харчаванне відэалекцыя, але краткая парада такая, што гэта ўсё залежыць ад бацькоў і гэта іх адказнасць, карацей кажучы. Пачытайце, напрыклад, французскія дзеці не плююцца ежай. Добрае харчаванне гэта проста пытанне дысцыпліны. То бок проста бацькам ляніва нейкія сачыць за парадкам, купляць гэту ежу, і часам яны выкарыстоўваюць ежу як гэтыя ксоскі-смакталкі, просто сунуць дзіцёнку нейкую ежу, просто каб ён памаўчаў і адчапіўся ад іх. Ну і зразумела, калі яны даюць ім шмат таго, што ўтрымлівае цукар, тлушч, соль, гэта адбівае жаданне есць звычайную садавіну, звычайнае мяса, і просто звычайная нармальная ежа дзецям, кажацца, здаецца ўжо не смачнай. Гэта просто пытанне густу. Але гэта ўсё перастройваецца, ведаеш, як вось соль. Людзі, якія любяць шмат саліць, ім таксама здаецца цяжкім адмовіцца ад солі. Але праходзіць там 2 тыдні, ўсё было прэснае, здаецца, праз 2 тыдні адчувальнасць адаптавалася, і зноў цябе ўсё смачнае і гэтак далей. Таму для дзяцей то ж самае, гэта проста пытанне звычкі. Таму не спальвайце дзецям іх рэцэптары смаку з дзяцінства, бо потым яны проста не могуць, не захочуць есці нармальную ежу. Прафесійны спорт гэта дрэнна? Ну, мы ж кажам фізічную актыўнасць. Фізічную актыўнасць. Гэта крышку розныя рэчы, таму што спорт гэта як сфера жыцця, фізічная актыўнасць гэта вось проста шпацыр, у тым ліку гэта уборка, гэта работа стоячы, гэта калі людзі выгульваюць сабаку, гэта таксама фізічная актыўнасць. Так. Таму з пункту гледжання медыцыны больш займаецца фізічнай актыўнасцю і кажа пра пэўныя прапорцыі, пра пэўныя патрабаванні, мінімум фізічнай актыўнасці. Канешне, безумоўна, як і ва ўсіх рэчах, ёсць залатая нейкая сярэдзіна, а ёсць там, не ведаю, момант, калі нават добрых рэчаў становіцца надта шмат. Таму, напрыклад, так, і празмерная колькасць фізічнай актыўнасці, яна можа, безумоўна, шкодзіць. Але гэта не праблема для 99% людзей, таму што 99% пакутаюць ад недахопу фізічнай актыўнасці. Давай возьмем гэта 99% людзей і, ну, нейкія простыя, суперпростыя лайфхакі. Ну, як звычайна малююць як пірамідай, ось гэта, як 4 такі ўзроўні. Першы ўзровень – гэта элементарна хадзіць. Колькі? Ну, 8, 9, 10 тысяч крокаў. До 20, чым больш ходзіш, тым лепш. Потым гэта іншая актыўнасць, там, не знаю, прыбіраць нешта, гуляць з сабакам, не ведаю. А потым ідзе спорт, кардыё і сілавыя, якія мы робім. Кардыё, праехацца, прабегшыся, паскакаць, калі пульс крышку падымаецца. Ну і 1, 2, 3 разы на тыдзень гэта сілавыя актыўнасці, бо без іх ніяк. Вось. І таксама самае важнае класнае кардыё гэта гульні. Яны, дарэчы, даўжэй за ўсё працягваюць жыццё, лепш за ўсё там. Тэніс, футбол, валейбол, калі ты з іншымі людзьмі, і гэта гульня. Вот гэта я вельмі люблю. Калі ты робіш фізічную актыўнасць, але ў цябе яшчэ ёсць нейкі фан пры гэтым, то гэта типа спрацоўвае лепш. Ну, ведаеш, гэта звычайна звязана, таму што ты больш робіш тое, што табе падабаецца. Таму людзі, якія падабаецца нейкая справа, яны звычайна больш паспяховыя ў гэтай справе. Тое ж самае з фізічнай актыўнасцю. Таму кажуць, чым не займацца, калі чалавек пытае, займайся тым, што табе больш падабаецца.
Таму што верагодна ты будзеш рэгулярна гэтым займацца, не кінеш гэта і будзеш больш старацца ў гэтым. То бок насамрэч нейкі канкрэтны від актыўнасці не так важна. Выбірай тое, што падабаецца. Самая такая лепшая парада. Камусьці падабаецца цяжар падымаць. Окей, круто. Камусьці падабаецца на байкі ганяць. Круто. Камусьці падабаецца ў тэніс. Круто. Все круто, короче. Конечно. Займайтесь спортом, займайтесь активными речами. Зразумела? Займаемся мы спортом, и некоторые аматоры, прихильники пиваса кажут, что вот пивас такой добрый изотоник, позаймался спортом, потом пивасика бахнул. Что думаешь на гэты конт? Ну, гэта кампенсацыя. Часам людзі таксама кампенсуюць, што пазаймаюся і з'ем нешта забароненае. Але гэта вельмі дрэнная матывацыя, таму што ніколі не варта ўзнагароджваць сябе тым, што табе шкодзіць. У тым сэнсе, калі ты хочаш схуднуць, не ўзнагароджвай сябе канапай і фастфудам. Вось. Калі ты хочаш, напрыклад, на дыеце, не ўзнагароджвай сябе нейкім пераяданнем. Узнагародзь себе лепш у сауну сходить, типа подорожничать. Чисто хімічны склад пива, ён же сапраўды... Ну, якая розніца, які склад, калі гэта просто алкаголь? Ага. Нема ніякай розніцы, ён у выглядзе гарэлкі, ці віна, ці піва, ці нешта іншае. Гэта просто форма. Людзі яго спажываюць, таму што там ёсць алкаголь. Ужыванне алкаголю наогул гэта дрэнная тема, да? Ну, мінімальна небяспечных колькасць такой алкаголя і няма. Бяспечнай колькасці. Ага. Вось. Таму... Няма, то есть гэта ўсё міф, Ну... што нават, типа, там келіх віна, это ўсё роўна кепска для арганізму. Ну, гэта просто неправільная трактоўка навуковых даследаванняў, бо тая група, якую людзей мы ўзялі, якія абсалютна не п'юць, там большасць гэтай групы тыя, які не п'юць, таму што не могуць ужо больш піць за свайго здароўя. І калі мы глядзім менавіта на вось гэтую групу людзей, тады атрымоўваецца, што іх здароўе не вельмі добрае. Але там больш за 2 літаральна бакалы віна на тыдзень, усе там рыскі паціху, патроху, але растуць. Апроч таго, што трэба, каб была фізічная актыўнасць, мы пра гэта пагаварылі, якія яшчэ такія жыццёвыя звычкі ты можаш параіць, такія tips and tricks для доўгажыцця? Ну, тут вельмі проста, як 4 такія кутных камяні, на якіх трымаецца ўсё здароўе. Это што гэта? Напэўна, гэта рэжым ці лад. Лад харчавання, што ты еш і калі. Лад фізічнай актыўнасці, як часта ты рухаешся цягам дня. Лад праца, адпачынак і стрэс, як ты арганізуеш свой дзень, каб не згарэць. І лад, калі ты бадзёры, калі ты спіш, добра высынаешься. То бок вось 4 такіх рэжыму, на якіх трымаецца наша здароўе і наш дах таксама псіхічны. Калі ёсць вось нейкая прадказальнасць, ёсць нейкі ўстаноўлены вось гэты лад гэтых звычак, то ўсё астатняе, думаю, дабавіцца. Ну вось атэль таксама не вытрымаў ковід, напэўна, і зачыніўся. Раней ён працаваў, а зараз уже все, да? Так. Лічыцца, што вот этот біогадзіннік ёсць у нас, да? Што тыпу все-таки табе лепш класціся, нам усім лепш класціся спаць не пазней. Не, ну такой гадзіны няма. Нейкай такой дакладнай. Ну, звычайна проста існуюць біярытмы, якімі мы адаптаваны да навакольнага асяроддзя. Светла і цяплей мы бадзёрыя, халадней і цемней мы спім. Все роўна ёсць нейкі інтэрвал, там, пажаданна класціся, не пазней, і прачынацца там. Ну, няма такога інтэрвала, яго не можа быць, усё залежыць, хутчэй за ўсё, каб ты клаўся спаць і прасынаўся ў адзін і той жа час. Ну, аптымальна, канешне, прасынацца дзесьці так не пазней, там, напэўна, за 7 гадзін, 6-7, дзесьці такі аптымальны прамежак часу. Ага. Ну, бывае тут пэўна генетычна адрозненні, ёсць там у нас совы, ёсць жываронкі, камусьці раней, але гэта таксама такія хістанні не больш за гадзіну, нават генетыка задае. Вельмі проста зразумець, як ты спіш, ось 15 хвілін, як ты засынаеш, і 15 хвілін ты себе адчуваеш, калі прасынаешся. Калі ты за 15 хвілін засынаеш лёгка і все окей, норма,
Калі ты прачнуўся і праз 15 хвілін ты ўжо цалкам прачнуўся, цалкам энергічна, табе цікава жыць, значыць, ты выспаўся. Это такі вось самы лёгкі крытэрый, каб зразумець. Ну і няма такой дзённай санлівасці. Тому што калі хочацца спаць днём і ты нават паспаў, лічыш, што нармальна, пэўна нейкая праблема. Магчыма, нізкая якасць сна, то бок ці соннае апноэ, ці ты прачынаешся ноччу і не памятаеш гэтага, а там ёсць, трэба разбірацца. А дарэчы, як ты лічыш наконт дзённага сна? Гэта ж сіеста, класічная частка сярэдняморскага ладу жыцця. І лічыцца, што яна таксама вельмі карысна для здароўя, асабліва для мужчын. То ў мужчын там 20-30 хвілін снуць і такі адпачынак, ён сур'ёзна зніжае рызыку сардэчных захворванняў. Проста. І калі ты нават не даспаў уначы, 20 хвілін гэта практычна напалову усе наступствы недасыпу, яно змяншае, прыбірае. Таму гэта вельмі класная штука. Нават калі ты не засынаеш, а проста закрытымі вачыма там чыліш крыху, таксама добра. Слухай, у нашых шыротах я па сабе заўважаю, што раней мне там умоўна 7 гадзін сну і окей. Зараз я разумею, што калі я не паспаў 8 гадзін, я вялы. Узімку. Хутчэй за ўсё, проста табе не хапае сонца. Таму што калі дастаткова святла, ты спіш глыбей, спіш лепей, а калі святла менш, тады, пэўны вось гэты гадзіннік працуе горш. І другая гэта штука, таксама гэта шмат праз гэта лішак штучнага святла. Я маю на ўвазе усе гэта вячэрняе святло, калі мы глядзім там розныя тэлефоны ці смартфоны, уся практычна светадыёдная тэхналогія. Яна збівае гэты ўнутраны гадзіннік, блакуе вось гэту выпрацоўку мелатаніна і, зразумела, мы павольней засыпаем, больш павольна правальваемся ў гэты глыбокі сон. Таму гэты працэс там засынання глыбокага, ён можа расцягвацца і займаць больш часу. Якія ёсць парады для людзей, якія жывуць у тым клімаце, у тым... Трэба сонца, калі сонца няма, гэта проста святло нават штучнае, асабліва зранку. Гэта вельмі важна. Нават калі хмары ёсць, все роўна, лічы, што у пакоі будзе 10 там 300 люкс, а на вуліцы, нават калі хмарамі зацягнута, 2-3 тысячы люкс. То бок на двары заўсёды больш шмат святла, і асабліва зранку, хаця 15-20 хвілін, гэта вельмі важна. А па-другое, калі ўжо ўсе такія спяшаюцца, няма часу, проста купіць лампа, фототэрапія, яны танныя, прадаюцца зараз паўсюль. 10 тысяч люкс даюць, п'еш каву, паставіў такую лямпу, яна тебе яркім светам 15-20 хвілін, пакуль снедаеш, свеціць на цябе, і ўсё. Нема, па-першае, млявасці да жыцця, зніжаецца рызыка дэпрэсіі. Вельмі класная штука. А ў скандынаўскіх краінах ёсць такія кафэ, таксама, дарэчы, і ў Мінску не перашкодзіла бы, дзе проста ўзімку, дзе проста мега яркий свет. Ты захочешь каву выпіць, а там просто магутныя лямпы, такія даюць там 20 тысяч люкс, магчыма, просто такія суперскія. Ты пакуль стаіш, тебе гэта ўсё свеціць, і ты каву зранку п'еш, і там 10 хвілін, і ты ўсё, ты не толькі каву папіў, але ты зарадзіўся менавіта вось гэтым святлом. І гэта твой унутраны гадзіннік падзавяло, і цяпер ён сінхранізавана ідзе, як і астатнія працэсы. То бок наш стан вельмі залежыць ад святла, ад сонца, і таму все гэтыя там дэпрэсіі і іншыя рэчы, да, то есть яны узнікаюць... Не ўсе, але рызыка, безумоўна, павялічваецца. І вось гэта тое, што кажуць, вось ведаеш, асенняя хандра, весенні авітаміноз, няма ніякай хандры, няма ніякага вітаміноза. Гэта проста змена вось гэтага нашага унутранага гадзінніка. У весну ідзе вось пераключэнне на такі зімовы лад, у восень, а ў весну менавіта шмат сонца пачынаецца, і тут іншая праблема, таму што вось гэта можа абвастрацца нейкія хваробы, асабліва псіхалагічныя. Таму што, ведаеш, там колькасць гаспіталізацыі на вось у гэтай, калі пераключэнне ідзе працягласці светавога дня, яны там таксама гэта заўважна. Як ты лічыш, беларусы і беларускія сэксі? Таемна сэксі. Крыптасэксі, назовем гэта так. Расшыфруй. Таму што гэта не дэманстратыўна, напэўна, але так, даволі, як гэта сказаць, даволі, напэўна, імпэтная, але не дэманстратыўна. Ну, магчыма, ты зараз маеш на ўвазе сексапільнасць, я кажу пра все-таки, асобу чалавека. Пра асобу чалавека таксама, то больш такая момант сціплая, таму што беларусы... Сэксі, но сціплыя.
Так, яны не любяць просто гэта дэманстраваць. І гэта наадварот класна, таму што калі ты крышыш усяму свету, калі які ты разумны, звярніце увагу на мяне, то бок гэта магчыма, не ведаю, магчыма, тебе больш заўважаюць, але гэта часткова табе абясцэньвае, таму што твае справы павінны казаць за цябе. Напэўна, мне здаецца, што беларусы найбольш любяць не самім сабе паказваць, а лепш, каб іх справы гаварылі за іх. Чаму нам, беларусам, варта было б павучыцца ў іншых? Чаго нам бракуе? Ну так вот. Я думаю, па-першае, не варта глядзець у рот іншым, асабліва расейцам, і ўвогуле звяртаць на іх увагу, таму што што яны падумаюць, гэта нас увогуле не павінна цікавіць. Вось, нас павінна цікавіць, што о нас падумаюць тыя, на якіх мы хацім быць падобнымі. Напрыклад, краіны развітыя, вот, што яны падумаюць, гэта нас сапраўды павінна турбаваць. Ну і, безумоўна, шанаваць сваё, таму што там доўгія гады дыскрымінацыі культуры і розных дзеячаў яны прыводзяць да таго, што нам здаецца, што ў нас нічога няма. Але насамрэч усё гэта ёсць, усё гэта проста трэба шчыра працаваць, развіваць і рабіць лепей. Андрусь, твоя новая Беларусь, яна якая? Ну, па-першае, дзе беларусы могуць быць гаспадарамі. Я лічу, што з гэтага ўсё пачынаецца. Якія маюць уласнасць на зямлю, якія маюць уласнасць на нейкі інтэлектуальны здабытак, якія маюць права прымаць рашэнні на сваёй зямлі, свае ўласныя. Ну і, можа, больш нічога не трэба, я лічу беларусам. Больш на гэта. То есть даць ім свабоду, і каб яны былі гаспадарамі. Ну, як беларуская мара, проста адчапіцеся ад нас, мы самі зробім усё, як мае быць. Вось і ўсё. Думаеш, адолеем? Ну, канешне. Дзякуй вялікі, дзякуй.